Навіны наша справа. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Учора, ў панядзелак, 23 ліпеня, у гродзенскіх фрылансераў Алеся Дзянісава і Алексея Кайрыса прайшлі ператрусы. Яны супрацоўнічаюць з тэлеканалам Белсат, робяць для іх нейкія матэрыялы. Тым не менш, абмяркуем гэтую сітуацыю з маім сённяшнім госцем, юрыст, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Олег Агеев. Спадар Олег, з пункту гледжання менавіта юрыспрудэнцыі, законнасці, як юрыст, скажыце мне, Алесь Дзянісаў сказаў мне, што зараз нібыта, па словах міліцыянтаў, праходзіць праверка ў межах крымінальнага кодекса за абразу альбо паклёпню, якая ёсць у зробленых імі матэрыялах. Ці сапраўды тое, што як праходзіла і што за паклёп можа быць распачатая крымінальная справа? Тэарэтычна, канешне, справа можа быць распачата. Трэба сачыць за тым, як будуць адбывацца далей дзеянні ў гародні. Фактычна, калі паглядзець той матэрыял, які выкарыстоўвалі ў якасці нагоды, каб правесці гэты ператрус, ці агляд памяшкання, які працэсуальна хутчэй за ўсё называўся агляд памяшкання, то гэта будзе залежаць ад таго, якія зараз на стадыі праверкі будуць напрацаваныя міліцыянтамі вынікі. Калі яны прыйдуць да высновы, што тыя факты, якія былі ў матэрыяле, не адпавядаюць рэчаіснасці і абражаюць асобу, якая звярнулася, мабыць, у гэтым выпадку ў міліцыю, то фактычна такая справа можа быць узбуджана фактычна. Па словах таго ж самага Дзянісава, пакуль што на дадзеным этапе, нягледзячы на тое, што з іх узялі там нейкія тлумачэнні, ім не сказалі, за што канкрэтна, на падставе звароту каго праводзіцца гэтая праверка. Гэта таксама законна, ці павінна інфармацыя гэта даводзіцца? Калі глядзець працэсуальны кодекс, то ў гэтым выпадку трэба разбірацца на падставе якога кодекса рабіліся тыя працэсуальныя дзеянні, якія адбыліся. Ці гэта быў адміністрацыйны працэсуальны кодекс, ці гэта быў крымінальны працэсуальны кодекс, таму што, наколькі я ведаю, фігуруюць у гэтай справе фактычна праверка ў двух накірунках. Першы накірунак – гэта распаўсюд інфармацыі з парушэннямі праз супрацоўніцтва з замежнымі СМІ, і па-другое, гэта крымінальная справа па паклёпе. Трэба вельмі уважліва глядзець на пастанову, на падставе якой рабіліся гэтыя следчыя дзеянні, і рабіць нейкія высновы, толькі пагледзячы дакументы. Добра, яшчэ адзін момант. Ператрус правялі не толькі ў кватэры Дзянісава, але і ў кватэры яго маці. І ў гэтай кватэры, як Алесь кажа, ён ўжо не жыве там 1000 гадоў, увогуле там няма ніякіх яго рэчаў, можа быць нейкія там дзіцячыя цацкі толькі і ўсё. Ці законна праводзіць у сваякоў такія ператрусы? Глядзіце, калі адказваць на пытанне законна, то закон такую магчымасць дае. Калі ў органаў ёсць там нейкія падазрэнні, што ў межах гэтых пакояў могуць знаходзіцца рэчы, якія тычацца крымінальнай справы, фактычна можна такія працэсуальныя дзеянні рабіць. Але наколькі яны абгрунтаваныя? Як вы кажаце, сапраўды, калі чалавек там не жыве колькі гадоў і там няма яго рэчаў, то гэта не абгрунтавана. Мабыць, гэта і законныя нейкія падставы мае, але ж абгрунтаванасць вызывае шмат пытанняў. Наогул, гэтая справа дае магчымасць асабіста мне казаць, што гэта робіцца, каб націснуць на журналіста, які распаўсюджвае інфармацыю, які дзеліцца сваімі меркаваннямі па нейкіх мерапрыемствах у гарадзенскім рэгіёне. Таму гэта тое, што адбылося ў кватэры маці, яно яшчэ больш пацверджвае мае высновы, што гэта, па-першае, робіцца, каб аказаць ціск на журналіста. Пра ціск мы пагаворым крыху пазней, а зараз ёсць яшчэ адно пытанне, якое агучыў сам Алесь падчас нашай з ім размовы сёння раніцай. Я папрашу паставіць запіс гэтай нашай размовы. Гэта пытанне да вас, спадар Олег, як юрыст, адкажыце, калі ласка, Алесю. Матэрыял мы рабілі пра тое, што як жывуць інтэрнаты.
Ну, то бок мы там ходили з камеры па некалькіх інтэрнатах, які насамрэч жывуць просто ў жудасным стане. І іх як бы зараз па новых нейкіх там законах, я не ведаю зараз, гэта дзесьці весной было, я не памятаю дакладна. Значит, маіх заставлялі плаціць арэнднае жыллё, ну, як за арэнднае жыллё. Ну, і ў гэтым матэрыяле прагучала такая фраза, што па словах, гэта насамрэч была памылка журналіста, які монтаваў у Варшаве, што па словах жыхароў, там вот это Жилинская, или как там я прозвище не памятаю, что она бере хабары. Калі, ну, я асабіста лічу, што гэта памылка журналіста, гэта некарэктна, гэта сапраўды дадзеная, ну, я так бачу, што сапраўды дадзеная інфармацыя неправільна. Але чаму я за гэта павінен адказваць, вот гэта я не разумею, потому што, ну, па-першае, мы не монтуем матэрыялы, мы не агучваем іх, мы их не выкладаем у интернет, не маем на их права, скажем так. А я уж тем больше просто оператор, который включал-выключал камеру. Все. Вось, оператор, які просто уключаў і выключаў камеру. Не агучваў, не пісаў тэкст, нічога, але трапляе таксама пад праверку ў межах крымінальнага кодекса. Ці законна гэта? Ну, глядзіце, праверка праводзіцца, каб высветліць, па-першае, ці быў склад злачынства ў дзеяннях тых ці іншых асобаў. І па-другое, хто з гэтых асобаў гэтае злачынства ўчыніў. Таму правяраць насамрэч могуць кожнага. На жаль, нашы законы такія, і адказ на пытанне законна ці не, на жаль, так, таму што законы ў нас такія. Вось наколькі гэта абгрунтавана было, вось аб гэтым бы я паразважаў больш так грунтоўна. Мне падаецца, што падстаў у гэтым выпадку менавіта аператару рабіць ператрус у месцы, дзе ён жыве, не было. І падкрэслю, што, на жаль, апошнім часам нашы органы ўнутраных спраў робяць гэта ўсё часцей. Па-першае, насамрэч гэта быў не ператрус. З таго, што я ведаю, размаўляўшы вось з людзьмі, якія трапілі ў гэтае становішча ў гародні, гэта быў не ператрус, гэта быў у памяшканні быў праведзены не вобшук, не ператрус, а агляд памяшкання. Насамрэч ім нават копію пратакола гэтага агляда по працэсуальным кодэксам не выдалі сёння. Таму, на жаль, законы несавершэнны і падставы, каб гэта зрабіць, былі, але ж паколькі гэтыя людзі не маюць ніякага дачынення да таго матэрыяла, які выйшаў у тым выглядзе, як ён трапіў у эфір, я лічу, што гэта было неабгрунтавана зроблена. Ну і яшчэ адзін момант пра тое, што сам прызнаў спадар Алесь, што крыху, можа быць, неправільна журналіст, які агучваў, пісаў тэкст гэтага рэпартажу, падаў інфармацыю наконт пэўнай чыноўніцы. Тым не менш, старшыня БАШ Андрэй Бастунец сёння ў каментары Еўрарадыё сказаў, што нават калі гэта стала падставай для праверкі, то гэта не можа стаць, не павінна стаць падставай для распачатку крымінальнай справы, магчыма, грамадзянскай, адміністрацыйнай, але не крымінальнай. Ваша меркаванне? Ну, я таксама спадзяюся, што менавіта гэтым і скончыцца гэтая справа, што адмовіць узбуджэнні крымінальнай справы і параіць заявы таму той асобе, якая звярнулася ў міліцыю, звярнуцца з іскам у суд. Але ж гэта патрабуе часу, і я разумею, які гэта стрэс для людзей, якія трапляюць вось пад такія праверкі. Будзем спадзявацца, што крымінальнай справы сапраўды не будзе. На дадзеным этапе, пакуль ідзе праверка, на таго ж самага Дзянісава не будзе накладзена нейкіх санкцый? Там падпіска аб неразгалошванні, нявыездзе? Не, найбольш, што магчыма на гэтым этапе, гэта яго могуць папрасіць проста паведамляць органы, калі ён будзе кудысьці з'язджаць, проста паведамляць. Але ж і гэта такая досыць жорсткая форма, мабыць, нават да яе не звярнуцца міліцыянта. Вернемся да пытання уціску на журналіста, але ў дадзеным выпадку я хачу, дакладней тут атрымліваецца, уціску на творчую асобу, таму што Алесь Дзянісаў з'яўляецца адным з лідараў папулярнага гурту «Дзецюкі». І вось што ён сказаў нам з гэтай нагоды. Асабіста я бачу яшчэ ў гэтым нейкі ціск і на мяне як на асобу, як на музыку, таму што увесь час, як кажуць, з косткай у горле,
нашыя песні, пастаянныя забароны і так далей. У нейкім сэнсе, калі, напрыклад, распачнуць крымінальную справу, ясна, што я буду невыязны. У нас шмат канцэртаў намечана за мяжой, тому што в Беларусі у нас не даюць праводзіць. На дадзены момант не так часто, скажем так, мы можем гэта зладзіць. І просто калі заведуць крымінальную справу, зразумела, што усе наши канцэрты накрыюцца медным тазікам, тому што з мяне возьмуць падпіску о невыездзе і все. Вось, так што я лічу, што гэта яшчэ плюс да ўсяго, яшчэ ціск на мяне як на музыку, як на творца. Гэта для мяне сапраўды вельмі важна, таму што праца працай, а музыка для мяне гэта як бы частка майго жыцця, частка маёй душы. І просто яны, напрыклад, могуць скарыстацца гэтым, просто забараніць мне зусім, забараніць нашаму гурту ввогуле перакрыць ўсё паветра, скажем так, калі просто гурт не дасць рады ввогуле выступаць. Ну, вось такое меркаванне у Алеся наконт таго, што гэта ўціск не толькі на яго, вот як вы сказалі, як на журналіста, але і як на асобу. Вот як вы лічыце, вы бачыце за гэтым вот менавіта спробу такога ўціску? Ну, гэты ціск ён заўсёды не бачны. Нават калі ён ёсць, то трэба вельмі пільна сачыць за тым, як будуць далей адбывацца падзеі. Магчыма, нейкія пацверджання таго, што гэта менавіта за яго творчай дзейнасці ці журналісцкай дзейнасці ён будзе прыцягвацца да адказнасці. Мы сачыць будзем і рэагаваць у гэтым выпадку будзем досыць жорстка, таму што свабода выказвання адно з канстытуцыйных правоў і кагосьці прыцягваць да адказнасці нават так завуаліравана, я лічу, што не патрэбна. Такім чынам можна зрабіць выснову, калі б Дзянісаў той жа самы быў толькі аператарам, які супрацоўнічае з Белсатам, а не быў лідарам папулярнага гурту «Дзецюкі», то магчыма, размова пра магчымасць крымінальнай справы не ішла бы. Складана казаць. На гэтым этапе справа ж не ўзбуджана. І казаць, што яна будзе 100% ўзбуджана, таксама не прыходзіцца. Мабыць, гэта скончыцца проста тым, што вернуць абсталяванне, якое ў яго учора забралі, і адмовяць узбуджэнні крымінальнай справы. Будзем на гэта спадзявацца. Будем спадзявацца, але пра магчымыя і пажаданыя дзеянні як з боку самого Дзяніса, так і з боку юрыстаў таго ж БАШ мы пагаворым пасля невялічкай паўзы. Зараз кароткі выпуск навінаў на хвалях Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Мой госць юрыст і намеснік старшыні БАШ Олег Агеев. Мы гаворым пра ператрусы і затрыманні на пэўны час журналістаў Гродна, якія супрацоўнічаюць з тэлеканалам Белсат. Дай паглядзець на цябе, бо вочы адкажуць больш слоў некаторых. Я адчуваю, што мне дыхаць складана, калі ты не побач. Цёплае сонца ў вачах я адшукаў, я ўбачыў адразу кветкі ў тваіх валасах. Я так спадзяюся, што мы будзем разам. Я проганяю марні образи запоріг, мури із солоних криг. Я розбиваю, найтане сніг, нам від добра до біди. Не рахувати ночей ти і ти, не забувай. Я без тебе, як ріка без води. Я стану мором твоим, каб нести свое коханье. Ты чуешь меня, я побач с тобой. Ты станешь зоркой святить дорогу на скрижовання. Моцно тримаю своєю рукою. Бачила світ за вікном, небо, як світло душі. Очі закрий перед сном, я шепотітиму кращі вірші. Най твоя туга злетить, пам'ять як дим був і нема. Серце твоє обійму і більше нікому не віддам. Разом упали, потом летели за руки. Мрої твоє не спини, вокол целый свет, где полно хлусни. Еврорадио.
Навіны наша справа. При микрофоне Роман Устинов. Коротко про основные подеи. У национальном аэропорте Минск аварийную посадку здзейсніў паштовы самолет Трансавиабалтика. Инцидент отбылся сегодня каля 9:30. Самолет рабіў паштовы рейс Вильня-Минск. Посадка отбылася по техничных причинах, заявили у пресс-службе аэропорта. Потерпелых при аварийной посадцы няма. Сам самолет пашкоджанняў таксама не атрымаў. Гродзенская милиция провела ператрусаў журналистов-фрилансеров Олеся Дянисова и Алексея Кайрыса, якія супрацоўнічаюць з телеканалом «Белсат». Их затрымалі 23 ліпеня людзі ў цывільным. Больш за 2 гадзіны хлопцы знаходзіліся ў пастарунку, пасля чаго адбыліся ператрусы іх дома. Ператрусы скончыліся позна ўвечары. У Кайрыса міліцыянты забралі 3 кампутары, телефон і жорсткі дыск. У Дянісава відэакамеру, телефон ды іншую тэхніку. У міліцыі журналістам паведамілі, што ў дачыненні да іх праводзіцца праверка ў межах крымінальнага кодекса. Александр Лукашенко раскрытыкаваў Міжнародны алімпійскі камітэт. Па яго словах, гэтая структура не проста бюрократычная, яна часам безадказная. Заява прагучала сёння падчас сустрэчы Лукашэнкі з кіраўніком Міжнароднай федэрацыі баскетбола Патрыкам Бауманам. Кіраўнік Беларусі падзякаваў за тое, што наша краіна мае магчымасць прымаць у сябе чэмпіянат свету па баскетболе сярод дзяўчат да 17 гадоў. У сваёй кватэры ў Парыжы ўчыніла самагубства 31гадовая сузаснавальніца руху «Фэмен» Аксана Шачком. Пра гэта піша «Наша Ніва» са спасылкай на лідарку руху Ганну Гуцоў. Актывістка падкрэсліла, што самагубства – гэта папярэдняя версія. Экспертыза будзе праведзеная сёння. Роман Устинов, служба інфармацыі Еўрапейскага радыё для Беларусі. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Разам з маім госцем, намеснікам старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Олегам Агеевым, мы абмяркоўваем сітуацыю вакол гродзенскіх фрылансераў Олеся Дянісава і Алексея Кайрыса, якія супрацоўнічаюць з тэлеканалам «Белсат». Нагадаю, 23 ліпеня іх затрымалі людзі ў цывільным, яны правялі амаль 3 гадзіны ў пастарунку, а потым у іх прайшлі ператрусы і выемка тэхнікі. Олег, я процитую, тут вот у нас под нашим стрымам люди комментуют, и, да прыкладу, Руслан Гусейнов піша, калі пацярпелы прадставіць доказы, што ён панёс маральныя, матэрыяльныя страты альбо падрыў здароўя, то магчыма крымінальная справа. А калі гэтага ён не зможа даказаць і прадставіць нейкія дакументы, то крыміналкі, маўляў, і нема. Ваше меркаванне, ці трэба ад пацярпелага, назовем яго так, пакуль што нейкія доказы фактычныя, што ён нейкія страты панёс з-за гэтай абразы ці паклёпу? Ну, гэта будзе ўжо пытанне, якое будзе вырашацца, ці было тое выказванне, якое трапіла ў эфір, ці яно падпадае пад паклёп ці абразу. Потым трэба вырашыць, хто гэты паклёп здзейсніў, і вось калі будзе адбывацца суд над асобай, якая па версіі следчых органаў і пракуратуры здзейсніла ўсе гэтыя злачынства, ці тое, вось тады і будзе вырашацца ўзровень шкоды, якая была ў дачыненні гэтай асобы гэтым матэрыялам, якая шкода адбылася. Таму на гэтым этапе такое пытанне не стаіць насамрэч. І пацярпелы не павінен нічога даказваць менавіта на гэтым этапе. Ён накіраваў зварот у міліцыю, і міліцыя высвятляе, ці адбылося злачынства, ці складу злачынства ў гэтым матэрыяле няма. Вось так на сённяшні час стаіць пытанне. Ну, вось вы кажаце, што суд будзе вырашаць, вызначаць, ёсць, нема. Той же самы Андрей Бастунец у каментары Еўрарадыё казаў, што суд і будзе вызначаць, ці трэба прыцягваць аператара да адказнасці, ці аператар да паклёпу, да факта паклёпу не мае ніякага дачынення. Тым не менш, вось Яўген Юнцевич піша, міліцыя не будзе разбірацца ў белсатаўскай кухні. Знайшлі крайніх у Беларусі і прыцягнуць іх да адказнасці. Ну, сапраўды, можна
так меркаваць, што вось знайшлі крайняга, на што трэба там справаздачу рабіць, галачку ставіць, што справа закрыта і гэтак далей. Але ну, ці сапраўды можна такога чакаць развіцця падзей? Ну, насамрэч, наша міліцыя шмат рабіла такога, што вось пад такія чаканні трапляе. Але ж калі гэта будзе адбывацца, мы будзем бараніць і будзем супрацоўнічаць з адвакатам, які тады хутчэй за ўсё спатрэбіцца тым, каго будуць прыцягваць да адказнасці за гэты матэрыял. І ну, будзем неяк супрацьстаяць такому, выбачайце, беспредзелу, калі будуць прыцягваць невінаватых асобаў да адказнасці, мы так гэта пакідаць не будзем. Раніцай, калі я размаўляў з Алесем Денисовым, ён сказаў, што пакуль яшчэ ні з адвакатамі, ні з юрыстамі не звязваўся, не раіўся, не абмяркоўваў сітуацыю, але плануе гэта рабіць бліжэйшым часам, там пагаварыць, прынамсі, са знаёмым гродзенскім адвакатам, які што яму параіць. Што вы параеце? Вот на дадзеным этапе, што рабіць хлопцам? Ну, мы размаўлялі сёння з ім, і насамрэч на сённяшнім этапе нават абскарджваць нейкія дзеянні магчыма, але ж не лічу, што гэта прывядзе да нейкага такога выніка, каб там хутка вярнулі тэхніку. Хутчэй за ўсё роўна будзе прызначана экспертыза, і пакуль экспертыза не скончыцца, тэхніку хутчэй за ўсё хлопцам не вернуць. Таму мы будзем за гэтым сачыць, і калі будуць прыцягваць іх да адказнасці ці нейкія такія будуць рухі з боку міліцыянтаў, якія будуць сведчыць, што гэта ўжо набліжаецца час узбуджэння справы, тады будзем уключацца. На сённяшні дзень я лічу, што трэба дачакацца вынікаў экспертызы, якая будзе праведзена по той тэхніке, якая была учора ў выніках ператруса у хлопцаў із'ята, і потым ужо абмяркоўваць, як бараніць сабе. Калі ну, на кожным этапе гэтай справы, нават на гэтым этапе, кожны чалавек мае магчымасць звярнуцца да адваката і разам з адвакатам выпрацоўваць асабістую сваю пазіцыю і ў гэтым выпадку. Таму будзем дапамагаць. У чым канкрэтна вось дапамога Беларускай асацыяцыі журналістаў можа выявіцца? Ну, на гэтым этапе мы можам кансультаваць і дапамагаць складаць нейкія прававыя дакументы. Мы можам параіць кагосьці з адвакатаў, хто працуе менавіта па крымінальных справах, і на гэтым этапе павінен, я так лічу, адвакат быць добрым працэсуалістам, каб дапамагчы, напрыклад, у адстайванні інтарэсаў у міліцыі і ў спробах гэтую тэхніку забраць. На жаль, юрысты Беларускай асацыяцыі журналістаў наўпрост уключыцца ў гэтую справу не могуць. Толькі сам БАЖ, Беларуская асацыяцыя журналістаў як арганізацыя, можа, напрыклад, прынимаць нейкія заявы. Можам далучацца і спрабаваць зладзіць нейкія кампаніі салідарнасці разам з іншымі арганізацыямі грамадзянскай супольнасці. Таму што свабода выказвання ў журналістах – гэта вельмі такое адчувальнае ў грамадстве права, якое трэба бараніць насамрэч нам усім. Руслан Гусейнаў ізноўку піша, што галоўнае зараз для журналістаў не падпісваць там нейкое там о неразгалошванні. Маўляў, што пры падпісанні аб неразгалошванні ніхто не зможа выехаць з краіны да поўнага рашэння ў судзе. Тут два моманты. Ці сапраўды гэта так, ці могуць зараз запатрабаваць ад хлопцаў падпісаць этую паперу, ці варта ім яе падпісваць, ці не варта. Ну і ввогуле, падпісаўшы, можа да пачатку афіцыйнага там распачатку крымінальнай справы Дзянісаў выехаць на канцэрт куды-небудзь за мяжу. Ну, шмат пытанняў, давайте па чарзе іх разглядаць. Па-першае, адабраць падпіску аб неразгалошванні могуць толькі па ўзбуджанай справе, калі будзе вынесена пастанова о ўзбуджэнні крымінальнай справы. Дагэтуль пакуль далёка, і, мабыць, такога і не адбудзецца. Таму менавіта разгалошваннем пытанняў, якія датычацца працэсуальных дзеянняў, яны забараніць яму не могуць. І падпіску адабраць на гэтым этапе не могуць. Што датычыцца выезда за мяжу. У яго, калі ёсць магчымасць, то ён можа выязджаць. І нават папярэджваць на гэтым этапе органы правапарадку ён не павінен. Ён вольны, як любы грамадзянін Рэспублікі Беларусь, калі ён не ўнесены ў базу, ён вольны з'язджаць з краіны ў любым накірунку. А ў базу ён будзе ўнесены толькі ў тым выпадку, калі будзе распачатая крымінальная справа. Крымінальная справа распачата, яму павінны прад'явіць абвінавачванне.
Не толькі справа можа быць узбуджана па факце ці ў дачыненні іншых асобаў. Толькі тая асоба, якая прыцягнута да адказнасці ў выглядзе прад'яўлення абвінавачвання, толькі тая асоба уносіцца ў базу тых, якім выезд за мяжу забаронены. Абмежаваны. Руслан Кісялёў піша: на сённяшні дзень экспертыза відэазапісей у Беларусі не праводзіцца па прычыне адсутнасці адпаведнай тэхнікі і методыкі. Існуе толькі фонаскапічная экспертыза, то есть могуць праверыць толькі аўдыёзапісы на прадмет монтажу і гэтак далей. Сапраўды так? Ну, глядзіце, давайте размяжоўваць. Шмат ёсць экспертыз, і як мой асабісты досвед сведчыць, першая экспертыза, якая будзе праведзена, гэта ці маюцца на гэтых носьбітах інфармацыі нейкія матэрыялы, якія датычацца справы з Белсатам. Па-другое, якія гэта матэрыялы і іх зрабіць перапіс з кампутараў. Вось гэта тэхнічная экспертыза, яна праводзіцца. Яна ў кожным РУВД, у РАУСе ёсць супрацоўнікі экспертных службаў, якія гэта могуць рабіць. А вось экспертызы па зместу яны праводзяцца складана вельмі ў Беларусі. І тут я мяркую, што калі будзе стаяць пытанне ўзбуджэння крымінальнай справы, то хутчэй за ўсё будзе праведзена лінгвістычная экспертыза. Ці у тых моўных выказах, якія былі агучаны ў эфіры Белсата, ці там ёсць нейкія такія маркеры, якія, напрыклад, падпадаюць пад абразу. Таму гэта не аўдыо, не відэо, а першая экспертыза тэхнічная, ці ёсць там матэрыялы, і другая лінгвістычная, ці там ёсць нейкія моўныя сродкі, якія трапляюць пад абразу, напрыклад. Алесь Дзянісаў сцвярджае, што яны здымалі толькі чарнавы, так бы мовіць, матэрыял. Усё астатняе, монтаж, агучку, тэкст пісалі ў Варшаве, у студыі Белсата. Ці будуць нашы праваахоўнікі, калі прымуць гэтыя словы Алеся да ведама, пісаць нейкі запыт на Белсат, каб яны там ім нейкі адказ далі, назвалі імя таго журналіста, які гэты тэкст пісаў і які, ў прынцыпе, за паклёп адказны ў такім выпадку. Шчыра кажучы, што будуць рабіць нашы органы ўнутраных спраў, я не ведаю. Магчыма, яны з іншых крыніц, не з перапіскі з Белсату і афіцыйным запытам будуць гэтую інфармацыю намагацца. Магчыма, там ёсць жа іншыя крыніцы інфармацыі, каб даведацца, хто, напрыклад, рабіў агучку, хто рыхтаваў тэкст. Не ведаю. Як будуць аператыўныя пошуковыя мерапрыемствы ў гэтым выпадку, гэта ведаюць толькі яны. Магчыма і запыт да Белсату, каб даведацца, хто з асобаў рыхтаваў гэты матэрыял, ці наўпрост у Белсат, ці ёсць больш складаны путь праз Генеральную прокуратуру Беларусі, накіраваць запыт у Генеральную прокуратуру Польшчы, каб Генеральная прокуратура Польшчы высветліла гэтыя абставіны на тэрыторыі Польшчы, і потым ужо яны даслалі ў Генеральную прокуратуру, і гэта ўсё трапіла ў градзенскую міліцыю. Магчыма, розныя варыянты. Як яны будуць у гэтым варыянце паступаць, я не ведаю. Тым не менш, ад вас прагучала такая фраза, што я спадзяюся, што да крымінальнай справы ўвогуле справа не дойдзе, выбачайце за тавталогію. Чаму у вас такія спадзяванні? Ёсць падставы? Па-першае, я лічу, што крымінальныя артыкулы за паклёп і абразу, іх трэба выключыць наогул з крымінальнага кодекса. Таму што гэтыя злачынства, яны хутчэй трапляюць у грамадскую сферу, і іх трэба разглядаць у судах па ісках аб абароне гонару і годнасці. Гэта не павінна дзяржава ў гэтыя працэсы, калі адзін чалавек сказаў штосьці, што не падабаецца другому чалавеку, то міліцыя здесь хутчэй за ўсё не патрэбна. Павінен гэтую справу разгледзець суд па звароту аднаго чалавека па іску на другога. Гэта па-першае. А па-другое, таму што я паглядзеў гэты матэрыял. Сапраўды, нават у тым выглядзе, у якім зараз ёсць артыкулы і абраза і паклёп у крымінальным кодексе, на маю думку, не трапляе той матэрыял у той форме, які ён выйшаў у эфір, пад склад гэтых злачынстваў.
Тым не менш, ну будзем спадзявацца, што так яно і будзе, як вы кажаце. Тым не менш, вот сёння з'явілася інфармацыя, што яшчэ аднаго грамадскага актывіста, ну як ён піша ў Фейсбуку, затрымалі за тое, што ён даваў інтэрв'ю Белсату. Ввогуле, на ваш погляд, якая на сённяшні дзень сітуацыя вот са свабодай слова, са свабодай працы журналістаў на Беларусі? Ну, мы вось гэтую праблему назіраем уже колькі год, калі не памыляюся, 4-й год. По частцы 2 артыкула 22.9 Кодекса адміністрацыйных правапарушэнняў складаюцца пратаколы і судамі выносяцца пастановы за парушэнне парадку распаўсюду прадукцыі сродкаў масавай інфармацыі. Калі паглядзець на гэтыя пастановы, то бачна, што яны часцей за ўсё складаюцца ў дачыненне журналістаў, якія супрацоўнічаюць з Белсатам. Яны звычайна з'яўляюцца журналістамі-фрылансерамі і не маюць працоўнай дамовы з Белсатам. Таму патрабаванне нашых органаў, каб яны мелі акрэдытацыю журналіста замежнага сродка масавай інфармацыі, іх не датычыцца. Але ж не гледзячы на гэта, складаюцца пратаколы і суды выносяць пастановы за выраб прадукцыі сродка масавай інфармацыі, якую сам журналіст не ажыццяўляе. Як вы сапраўды казалі, гэта робіцца супрацоўнікамі тэлеканала, якія працуюць нават не ў Беларусі. Журналіст, фрылансер, ён збірае матэрыял і адпраўляе туды, і там прадукцыю сродка масавай інфармацыі вырабляюць. Не гледзячы на гэта, ўжо 4 гады складаюцца пратаколы і выносяцца пастановы з досыць вялікімі штрафамі, якія нават час ад часу превышаюць бюджэт пражытачнага мінімума ў Беларусі. І гэта праблема. Баш звяртаўся ў шмат міжнародных арганізацый, у Арганізацыю Аб'яднаных Нацый, у АБСЕ. Мы гэта пытанне ўздымалі. На жаль, сітуацыя не змянілася. Мы звярталіся і ўнутры краіны, у Канстытуцыйны суд, у Палаце прадстаўнікоў зараз, калі ішло абмеркаванне новай рэдакцыі закона аб сродках масавай інфармацыі, гэтыя пытанні гучалі. Мне падаецца, што гэта такі ціск на свабоду слова, які не адпавядае ні патрабаванням ні нацыянальнага заканадаўства, ні нормам міжнароднага права, тых, што датычыцца свабоды выказвання меркаванняў. Гэта ціск на журналістаў і, як бачна, больш за ўсё пад гэты ціск трапляюць менавіта журналісты Белсата. Дзякуй вялікім. Ну, спадзяемся, што сітуацыя ўсё ж такі зменіцца, хаця спадзяемся мы на гэта ўжо не 1 год. Тым не менш, будем верыць у тое, што да крымінальнай справы не дойдзе сітуацыя і што увогуле ўсе журналісты змогуць спакойна працаваць у Беларусі, робячы сваю справу сумленна. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, у нас в эфіры сёння быў намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў Олег Агеяў. У студыі для вас працаваў Зміцер Лукашук. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, і мы абмяркоўвалі ператрусы ў гродзенскіх журналістаў, якія супрацоўнічаюць з тэлеканалам Белсат.